Трэцяя кніга цароў, раздзел 5. Таксама Гірам, цар Тыра, паслаў да Саламона паслугачоў сваіх, бо пачуў, што яго намасцілі на цара, на месца бацькі яго, паколькі Гірам увесь час быў сябрам Давіда. А Саламон паслаў да Гірама, кажучы: «Ты ведаеш волю Давіда, бацькі майго, і што не змог пабудаваць дом імю Господа, Бога свайго, дзеля воінаў, што пагражалі яму, аж пакуль Господ не паклаў іх пад ногі яго. Цяпер жа Господ, Бог мой, даў мне супакой з усіх бакоў, няма супраціўніка і няма нападзення ліхога. Дзеля таго вырашыў я пабудаваць святыню імю Господа, Бога майго, як загадаў Господ Давіду, бацьку майму, кажучы: сын твой, якому я дам пасад твой пасля цябе, ён пабудуе дом імю майму. Дык ты загадай насекчы для мяне кедру з Лібана, а мае паслугачы хай будуць разам з тваімі паслугачамі. Я ж буду плаціць табе за паслугачоў тваіх, колькі ты загадаеш. Бо ведаеш, напэўна, што ў маім народзе няма чалавека, які б умеў секаць дрэвы, як сідонцы». Так, калі пачуў Гірам словы Саламона, дужа ўзрадаваўся і сказаў: «Дабраславёны сёння Господ, які Давіду даў сына наймудрэйшага над гэтым шматлікім народам». І паслаў Гірам да Саламона, кажучы: «Я пачуў тое, што ты мне загадаў сказаць, і я споўню кожнае жаданне тваё адносна дрэў кедравых і яловых. Паслугачы мае даставяць іх з Лібана да мора, і я злучу іх у плыты, і дастаўлю морам у месца, якое ты мне вызначыш, і там размяшчу я іх, і ты забярэш іх, і ты дасі мне ўсё неабходнае, каб меў хлеб дом мой». Так Гірам дастаўляў Саламону кедравыя дрэвы і кіпарысы наводле кожнага з жадання яго. А Саламон даваў Гіраму 20 000 кораў пшаніцы на харчаванне дому яго і 20 кораў найчысцейшага алею. Гэта дастаўляў Саламон Гіраму штогод. Таксама даў Господ мудрасць Саламону, як абяцаў яму, і быў мір між Гірамам і Саламонам, і яны абодва заключылі запавет. І выбраў цар Саламон работнікаў з усяго Ізраіля, лікам 30 000 чалавек. І ён пасылаў іх у Лібан штомесяц па 10 000 на змену, так што па 2 месяцы яны былі ў сябе дома, і Аданірам быў загадчыкам над імі. І ў Саламона было яшчэ 70 000 тых, што насілі цяжары, і 80 000 каменябойцаў у гарах, апрача 3300 наглядчыкаў, прызначаных Саламонам наглядаць за народам, які выконваў работу. І цар загадаў, каб яны дастаўлялі камяні вялікія, камяні дарагія для падмуркаў святыні, камяні квадратныя. Такім чынам абчэсвалі іх работнікі Саламонавы, работнікі Гірамавы і жыхары Гібла, дрэвы і камяні, і падрыхтоўвалі іх на пабудову святыні.